Меня зовут Денис, я музычный журналист. По мне бачите, да, что у меня есть диагноз ДЦП, хожу с палочкой. Ну, але гэта в житті мне не перешкоджає. Кем вы хотите стать в будущем? Заставаться добрым человеком, и добрым мужем, добрым татой. Сложно жить с ДЦП? Я ходив на звичайну школу, інститут так само закончив звичайний. Зрозуміло, що гэта тяжко, ну ёсць там перешкоди, і тебе можуть там боліць мышцы, там, наприклад, недзе незручно там зайсці, бордюр, і ну до гэтага ўсяго прызвычайваешся. Напэўна, кожны чалавек імкнецца рабіць сваё жыццё, ну недзе думаць, як трэба рабіць яго больш лёгкім, сугуба бытавых абставінах. Вы привыкли к такой жизни уже? Ну, конечно, як інакш. Полноценно живете? Ну, конечно, я душевный, веселый человек, да. Что вас делает счастливым? Моё жыццё, якое я маю зараз, ну, у мяне вот сям'я, трое дзяцей. Это здорово, гэта супер, гэта кожны дзень ён прыносіць нешта новае, чаму можна радавацца насамрэч. У жены нету никаких ограничений? Не, абсолютно здоровый человек. Я не думаю, что она меня закахала як инвалида. Полюбила як человека. А как это было? На вечеринке познайомились з жінкою. Я танчу, ну, і як яна каже, ну, я сам сподобався, да, як чоловік. Скажите, есть ли у вас мечта и какая? Мара глобальная, яна там у всіх одна, каб там не було війни. А локальних таких мар нема, а є нейкі мети. Ну, і кожен раз зрозуміло, що яны різні. Я думаю, що є люди і в моїм стані, які там руки складають. Тут все залежить, напевно, по-перше, від чоловіка, може, від того, як його вигадували батьки. Да я пораю любому чоловіку просто знайти те, що йому подобається. Даже люди, які там залежні, так скажем, там від алкоголю, вони так само, якби гэта жартовно не гучало, знайшли нешта, що їм треба в гэтым житті. Одним треба нешта дрэннае, другим нешта добрае. Тому да, каб чоловік знайшов нешта добрае, що йому треба в своїм житті. Вот що я пораю, знайти добрае в житті. Тому що життя, яно ж насамрэч больш, чым мы ведаем сёння, чым мы будем ведаць завтра. Яно вельмі вялікае. Кожны чалавек сам раскладае свой шлях. Не заўжды трэба там рабіць вялікія крокі ці там прыжкі аж на луну, да, як кажуць. Але каб прыгнуць на луну, трэба на яе цэліцца. Таму вось, да, кожны чалавек павінен патроху імкнуцца да нечага вялікага праз маленькія крокі. Вось. Радуйце жыццю, хадзіце с усмешкай, каб вас все радовало. Будьте ветлівымі. Вот что я хочу сказать людям.